Вітаю усіх глядачоў нашага YouTube-канала. У студыі Магілёўскага рэгіёна журналіст Уладзімір Лапцевіч. На мінулым тыдні няўрадавая арганізацыя, якая, праўда, ўжо ліквідаваная, Цэнтр новых ідэй, апублікаваў свой уласна складзены рэйтынг беларускіх гарадоў. І паводле яго Магілёў вызначаны не толькі як абласны цэнтр, які адстае, але і знаходзіцца ў сярэдзіне, можна так сказаць, усходняй бездані. Вось ці сапраўды вакол Магілёва і ў ім самім усё настолькі безнадзейна і змрочна, мы сёння хочам паразмаўляць з нашым госцем. Гэта таксама, як і я, журналіст, даследчык Цэнтра новых ідэй і адзін са складальнікаў данага рэйтынга Яўген Меркіс. Добры вечар, Яўген. Вітаю, шановне панство. Я праглядаў ваши рэйтынгі, якія вы складалі ў ранейшыя гады, і заўважыў некаторыя такія для мяне незразумелыя моманты. У 2018 годзе, калі вы складалі рэйтынг 15 гарадоў, гэта тыя гарады, якія насельніцтвам больш за 100 тысяч, вы пісалі, што гэта не значыць, што астатнія гарады, вы мелі на ўвазе гарады з 20 ці 70 тысячамі жыхароў, не могуць быць добрымі, але іх роля ў Беларусі невялікая і будзе станавіцца ўсё меншы, таму яны выключаны з рэйтынга. Гэта вы пісалі ў 2018 годзе. А у 2021 годзе вы ўзялі гарады, якія насельніцтвам ад 19 тысяч, і напісалі, што гэта не значыць, што гарады з 10 тысячамі жыхароў ці вёскі не могуць быць добрымі месцамі для пражывання. Але іх роля ў Беларусі невялікая і будзе рабіцца ўсё меншай. Таму яны выключаныя з рэйтынга. Вось мне не зусім зразумела, вось роля гэтых гарадоў, якія вы ў 2018 годзе выключылі з рэйтынга, яна ўзрасла, ці штосьці, можа, іншае здарылася? Я магу гэты эфект патлумачыць хутчэй тым, што вырасла запатрабаванасць гэтых дадзеных. Людзі і з меншых гарадоў хацелі ведаць, там, умоўна кажучы, ці лепей Асіповічы за тую ж самую Рэчыцу, ці Крычаў. І ў выніку мы з кожным годам фактычна павышалі колькасць удзельнікаў нашага рэйтынга. Сапраўды, калі ў 2018 годзе гэта было 15, у 2019 ужо 25 гарадоў, а ў гэтым годзе мы вырашылі проста першыя 40 гарадоў па колькасці насельніцтва уключыць у наш рэйтынг і падлічыць іх вынікі. Безумоўна, гарады вельмі розныя, ёсць тыя, хто вылучаюцца на мапе, але мне здаецца, што калі падлічыць першыя 40 гарадоў, у которых жыве большасць насельніцтва Беларусі, то можна атрымаць больш якасную карціну. Адна справа, калі Бабруйск, умоўна кажучы, канкуруе толькі з буйнымі гарадамі, іншая справа, калі аб'ектыўна па розных паказніках яго могуць абысці нават меншыя гарады для жыцця. Адпаведна, атрымаўшы такую інфармацыю у агульнай табліцы, можна зразумець агульную карціну і зразумець, што трэба выпраўляць, каб жыць лепей. Яўген, і тады атрымліваецца, што вось гарады насельніцтва менш, чым 100 тысяч жыхароў, так, за гэтыя 3 гады, яны падвысілі ўсё ж такі сваю ролю ў эканоміцы Беларусі, там, грамадскім жыцці, якасці жыцця і так далей. Ці не? Ці гэта памылковае маё такое меркаванне? Як я казаў, што мы чым кіраваліся, калі складалі ў гэтым годзе статыстыку па 40 гарадах, менавіта праз запатрабаванасць інфармацыі па іх. А роля гарадоў вельмі розная, то бок раней гэта былі моцныя адукацыйныя, прамысловыя цэнтры, але зараз, умоўна кажучы, можна жыць някепска і ў меншых гарадах, і меншыя гарады могуць быць прыцягальнымі як за кошт развіцця таго ж самага турызму, за кошт развіцця інвестыцый у рэгіёне. Таму, вось, здаецца, калі 40 гарадоў у рэйтынгу, то гэта значна лепш, чым калі там усяго толькі 15. Зразумеў. Я хочу нагадаць нашим гледачам, што мы працуем у жывым эфіры, і свае пытанні, таксама каментары адносна нашай тэмы, вы можете пісаць у чаце нашага YouTube-канала. Я думаю, што наш эксперт з задавальненнем адкажа на гэтае пытанне і пракаментуе вашы сцвярджэнні. Вось паводле рэйтынга, складзенага апошнім, то бок тыдзень таму, які быў апублікаваны, Магілёў апынуўся на 12-м месцы сярод 40 гарадоў. З насельніцтвам больш за 19 тысяч. І ён
самы апошні з абласных цэнтраў, так мовіць, агулам, вось калі ўжо так браць па вашаму рэйтынгу. Перад ім такія гарады, ну, невялікія зусім, як Смалявічы ці Дзяржынск, ну, амаль што такія, як Магілёў, вось па ўсіх гэтых паказчыках, Пінск і Слонім. Ці сведчыць гэта пра тое, што Магілёў, як абласны цэнтр, прайграе у многім раённым гарадам і невялікім даволі раённым гарадам. І жыццё ў Магілёве горшае, чым, напрыклад, у тых жа Смалявічах ці ў Дзяржынску. Справа ў тым, што мы вымяралі розныя гарады, параўноўвалі іх паміж сабою па самых розных крытэрыях, з якімі можна азнаёміцца ў нас на сайце, але важна заўважыць, што гэта не рэйтынг камфортнасці пражывання ў нашых гарадах, таму што некаторыя сферы у нас наогул вельмі складана было неяк замерыць і параўнаць паміж сабой. Напрыклад, нам не ўдалося знайсці нейкія крытэрыі, каб параўнаць экалогію, напрыклад, у гарадах, альбо стан развіцця культуры, да, у якіх гарадах можна кудысьці схадзіць, у якіх нешта адбываецца, у якіх, акрамя, умоўна кажучы, нейкага там гарадскога цэнтра культуры больш нічога няма. Безумоўна, гэта тыя напрамкі, з которымі нам хацелася б працаваць у будучыні, знайсці нейкія крытэрыі, і тут таксама могуць далучыцца нашы чытачы, вашыя гледачы, напісаць свае прапановы. Адпаведна, па тых крытэрыях, которые мы распрацавалі, па которых мы рабілі ўсе замярэнні, вось у нас і атрымалася такая карціна, што сапраўды Магілёў, калі ён яшчэ ў 19-м годзе, калі мы рабілі папярэдні рэйтынг гарадоў, я нагадаю, што ў 20-м годзе па зразумелых прычынах рэйтынг не выходзіў. Адпаведна, вось у 19-м годзе Магілёў быў яшчэ на 8-м годзе, але дзякуючы вось гэтаму павелічэнню да 40 гарадоў і па нейкіх аб'ектыўных ужо там крытэрах, сапраўды Магілёў адкаціўся з 8-га на 12-е месца, яго абагналі такія гарады, як Жодзіна, который адразу узняўся з 12-га на 5-е месца, альбо у топ-10 у нас увайшлі Дзяржынск, которого наогул не было. Ліда таксама абагнала Магілёў. Ну, а пра іншыя гарады Магілёўшчыны, вось Горкі у нас у сёлетнім рэйтынгу апынуліся на 29-м месцы, Бабруйск на 32-м, і Бабруйск прадэманстраваў самае вялікае падзенне. Ён у папярэднім рэйтынгу быў яшчэ на 22-м месцы, зараз уже на 33-м, і замыкаюць наш рэйтынг, на жаль, такія гарады Магілёўшчыны, як Асіповічы, 39-е месца, і Крычаў. 40-е. Так, ну, наконт Бабруйска, як другога па колькасці жыхароў і ўвогуле па маштабах горада вобласці, мы крыху пазней пагаворым. А зараз у меня такое пытанне, а вось ўвогуле якая мэта складання дадзеных рэйтынгаў, калі, напрыклад, ну, немагчыма ўлічыць экалогію, бо для Магілёва зараз экалогія, яна можа выходзіць на першы план. Бо раней, напрыклад, яшчэ за савецкім часам Магілёў быў адзін з самых забруджаных гарадоў Савецкага Саюза. Зараз ён можа ўжо, я не ведаю, на першым месцы па забруджанасці ва ўсёй Беларусі. Вось калі гэтая акалічнасць не ўлічваецца у вашым рэйтынгу, дзе ёсць і пра якасць жыцця, і пра эканоміку, і турыстычную прывабнасць, вось ці мае тады сэнс стварэння такога рэйтынга? Якая тады мэта? Мэта стварэння дадзенага рэйтынга, перш за ўсё, сапраўды прааналізаваць, якія гарады на якіх месцах знаходзяцца, пазмагацца з некаторымі стэрэатыпамі, которые у нас жывуць яшчэ, можа быць, з савецкіх часоў. Некаторыя з іх навеяны проста нейкімі вельмі прымітыўнымі базіснымі дадзенымі. Ну, напрыклад, Гомель другі па велічыні горад Беларусі. Вось мы і лічым, што па камфортнасці ён па круцізне таксама другі ў рэспубліцы, але ў выніковым рэйтынгу ён зусім не на другім і нават не на трэцім месцы. Тое ж самае дае інфармацыя і па Магілёве, яе можна прааналізаваць, альбо Бабруйск, который вельмі буйны горад з вялізным патэнцыялам і ў плане там прамысловасці, і ў плане турызма, але ў выніковым рэйтынгу ён вельмі моцна адстае.
Адпаведна, гэта інфармацыя і для грамадзянскай супольнасці, для цікаўных жыхароў гарадоў і, можа быць, пры больш нармалёвых умовах для працы мясцовых органаў улады гэта была б вельмі карысная якраз такі інфармацыя для іх. І мы бачылі, што наш рэйтынг цэнтра новых ідэй выклікаў пэўную цікавасць яшчэ з рэйтынгам 2019 года. Напрыклад, асабіста знаёміўся так званы мэр Брэста, у яго адбылася сустрэча з адным з аўтараў нашага рэйтынга, але пасля 2020 года зразумела, што цікаўнасць да ўсіх вось такіх незалежных прадуктаў пакуль што знізілася. Але гэта зачэп на будучыню. І адна з самых важных высноваў яшчэ нам трэба лепей вывучаць тыя гарады, тыя населеныя пункты, у которых мы жывем, таму што і падрыхтоўка сёлетняга рэйтынга не была простай, шмат па якіх крытэрах у нас альбо няма дадзеных, альбо няма нават адэкватнага крытэра, шмат па якіх, можа быць, статыстыка трохі састарэла, але іншай няма. Напрыклад, як замераць, у якіх гарадах самыя цікавыя, самыя крутыя кавярні альбо рэстарацыі, колькі іх у цэлым у горадзе. У нас такая старая савецкая статыстыка, яшчэ колькасць проста устаноў грамадскага харчавання. Але, зразумела, яны бываюць вельмі розныя. Калі ў Савецкім Саюзе можа быць адна кавярня у Дзяржынску не асабліва адрознівалася ад Аршанскай, то зараз у нас ужо трохі інакш. Таму гэта таксама дазваляе падняць гэтыя праблемы, каб мы ў будучыні ведалі, з чым трэба працаваць. Я думаю, што вы тут у многім адказалі на тое пытанне, што задае наша глядачка Надзея Салаўёва, што незразумела, што гэта за рэйтынг, што ён адлюстроўвае, калі тым больш, што вы сказалі, што ён не ацэньвае камфортнасць жыцця. Вось яна таксама просіць, каб вы агучылі больш канкрэтна крытэрыі, па якіх складаўся рэйтынг. Так, безумоўна, вельмі файнае пытанне. Па-першае, рэйтынг беларускіх гарадоў гэта цалкам публічны праект, вы можаце яго загугліць, зайсці на сайт, і там будзе і апісанне метадалогіі, што мы ўлічвалі, як мы ўлічвалі. Вы можаце па кожным асобным горадзе нават клікнуць, тыцнуць, і вам адкрыецца ўся статыстыка, усе вынікі па адабранымі намі крытэрыямі. Што мы ўлічвалі? У нас былі такія 5 вялікіх блокаў, 5 вялікіх крытэраў. Гэта дэмаграфічная ўстойлівасць. Там мы ўлічвалі дадзеныя па натуральным прыросце і прадукцыйным узросце, колькі ў гарадах грамадзян вышэй за прадукцыйны ўзрост. Мы ўлічвалі такі блок, як стан эканомікі, у которым мы аналізавалі сярэднемесячныя заробкі, звесткі аб беспрацоўі. Зразумела, ім можна давяраць альбо не давяраць, але мы карысталіся тым, што ёсць. Я прашу прабачэння, што перабываю, мне падаецца, што вось тое афіцыйнае беспрацоўе, яно ўвогуле неадэкватныя там паказчыкі, бо колькасць людзей, якія зарэгістраваліся ў службе занятасці, гэта ніяк не адпавядае ўзроўню беспрацоўя, які насамрэч існуе. Таму мне не зусім таксама зразумела неабходнасць браць пад увагу. Я і казаў, мы не можам адказваць за ўсю Беларусь, мы не Белстат той же самы, который мусіць, в прынцыпе, збіраць і адлюстроўваць сапраўдную карціну таго, што адбываецца ў краіне. Мы карысталіся тымі дадзенымі, якія ёсць, і калі зараз гэты крытэр не самы лепшы, але альтэрнатываў няма, даводзіцца працаваць з ім. Самае галоўнае, што гэта не адзіны крытэр, таму карціна трохі выраўніваецца. У блоку па стане эканомікі мы таксама яшчэ ацэньвалі мясцовыя бюджэты. Мы замяралі долю ўласных даходаў у бюджэце адпаведных гарадоў, і мы таксама глядзелі яшчэ на сярэдні паказнік за 5 апошніх гадоў па інвестыцыях у асноўны капітал. Быў трэці блок, гэта вось тая самая якасць жыцця, мы так это умоўна назвалі. Мы там глядзелі на звесткі па ўзроўні злачыннасці, па колькасці дактароў і па колькасці студэнтаў. Хаця, зразумела, вось па студэнтах гэта асобная тэма. Я думаю, мы сёння яе яшчэ раскрыем, таму што універсітэты ёсць не ва ўсіх нашых гарадах. Да, гэта маё наступнае пытанне да вас, дарэчы, калі вы скончылі адказваць на гэтае, то я задам. Вось пры адстаючай эканоміцы, у Магілёўскай вобласці, у Магілёве, там па ўсіх гэтых 5
дакладней 4 паказчыках, значыць, ну, Магілёў адстае, ён за іншымі абласнымі гарадамі, а па якасці жыцця, тым не менш, ён абагнаў і Брэст, і Гомель, знаходзіцца на 5-м месцы вашага рэйтынга, вось, і перад ім Віцебск, Новаполацк, Гродна, ну і, зразумела, Мінск. Мне такое пытанне. Вы ўзялі, каб высветліць якасць жыцця, гэта ўзровень злачыннасці, як вы казалі, колькасць дактароў і колькасць студэнтаў. А наколькі адэкватнае складанне менавіта гэтых чыннікаў для вызначэння якасці жыцця? Чаму яны, а не, напрыклад, ну, я не ведаю, там, тых жа дзіцячых садкоў альбо школ на адноцна колькасць дзяцей, напрыклад. Чаму вось гэта не бралося для вызначэння якасці жыцця, а вось колькасць студэнтаў важнейшая аказалася? Як я і казаў, гэта умоўная разбіўка, то бок, канешне, мы гэта умоўна назвалі якасцю жыцця, але гэта сапраўды вельмі складаны крытэр, наколькі камфортна пражываць у нашых гарадах. І тут, як я ўжо адзначаў сёння, асноўная праблема, няма аб'ектыўных крытэраў, каб параўнаць. Можна было б прывесці, напрыклад, статыстыку, я не ведаю, па колькасці еўраоптаў на 1000 насельніцтва. Гэта будзе адэкватны крытэр? Можа быць, для маленькіх гарадоў так, таму што магчымасць набыць ва ўмоўнай нейкай ветцы свежы ёгурт такой жа фірмы і якасці, як у Менску, гэта пэўны крытэр камфортнасці пражывання. Але як замерыць, напрыклад, стан інфраструктуры? Можа быць, увесці нейкі крытэр там па колькасці адрамантаваных і цэлых мастоў у гарадах, альбо кіламетраж адрамантаваных дарог. Але тут па гэтых пытаннях, альбо па пытаннях той же самай колькасці школаў у нашых гарадах вельмі бракуе статыстыкі, вельмі бракуе дадзеных. Яна, можа быць, яшчэ ёсць у некаторых выпадках па вялікіх гарадах, але ў рэгіёнах у нас яшчэ з савецкіх часоў Белстат проста падлічвае дадзеныя па раёнах адразу. Яны нават не глядзяць, што там рэальна ў Крычаве альбо ў Баранавічах. І ў некаторых выпадках даводзілася ўжо ўручную, хай нават і раённыя нейкія звесткі пералічваць на колькасць насельніцтва канкрэтнага населенага пункта і там ужо драбіць там на 1000 жыхароў, напрыклад, каб высветліць, колькі дактароў, напрыклад, у Крычаве. Зразумеў. Вось яшчэ такі чыннік, турыстычная прывабнасць. Вось у вас таксама ёсць, гэта вызначана асобным раздзелам, так сказаць, і турыстычная прывабнасць, на ваш погляд, гэта перш за ўсё, гэта англамоўны, ну, можа, не перш за ўсё, но адзін з чыннікаў гэтай турыстычнай прывабнасці, англамоўны сайт выканкама, колькасць жытла на Booking.com, экспертны рэйтынг стваральніка Globus Tudbay, колькасць аб'ектаў грамадскага харчавання. І тут, ну, Магілёў зноў жа далёка не на першым месцы пасля ўсіх абласных пунктаў. І вось магілёўская турыстычная прывабнасць, ці ўвогуле яна мае нейкую, ну, так скажем, перспектыву жыцця, бо ў Магілёве мясцовыя ўлады руйнуюць старажытныя будынкі, пры гэтым будуюць нейкія пад сумнеўнай прывабнасцю новабуды, выдаюць гэта за нейкую турыстычную славутасць. Вось што, калі вы вывучалі турыстычную прывабнасць, што можна сказаць аб турыстычнай прывабнасці Магілёва? Сапраўды дзякуй, што раскрылі гэты блок, который складаецца з гэтых усіх параметраў. Ну, як я ўжо азначаў, даводзіцца кіравацца тымі дадзенымі, якія ў нас ёсць. Напрыклад, колькасць жылля даступная для аренды на сайце Booking.com, гэта рабілася контент-аналізам. То бок мы просто заходзілі на адпаведны сайт і глядзелі, колькі па кожным канкрэтным горадзе ёсць прапаноў. Па славутасцях, вось тая праблема, которую вы агучылі, яна вельмі добрая. Але гэта ўсё ж такі нейкі абагульнены рэйтынг беларускіх гарадоў, а не рэйтынг таго, наколькі руйнуецца альбо якасна рэканструюецца, рэстаўруецца тыя ж гісторыка-культурныя помнікі альбо адметныя будынкі ў нашых гарадах. Таму што, напрыклад, гарадзенцы маглі б паспрачацца з магіляўчанамі. У Магілёве нешта руйнуецца і все, а у Гародні, напрыклад, адрамантавалі замак. Але з іншага боку, я думаю, што гарадзенцы могуць паспрачацца, а магілёўцы не могуць, бо няма чым спрачацца, так скажем.
з гарадзенцамі. Но гарадзенцы таксама не ўсе задаволены тым, як рэканструявалі гэты замак. Адпаведна, як вось гэта замерыць. Да? З аднаго боку у гародні нешта зрабілі, з іншага боку і гэта таксама не ўсім падабаецца. І наколькі якасна гэта ў плане працы са славутасцямі. Вось гэты канкрэтны крытэр, колькасць там ацэнка на агульнай беларускай мапе вось славутасцяў, гэта трохі суб'ектыўна можа быць крытэр, потому што гэта дадзеныя ад стваральніка калісьці існаваўшага рэсурса Globus Tutbay. Гэта трохі ягоныя суб'ектыўныя дадзеныя, тому што ну сапраўды, а як вымераць? Просто вы паглядзець агульную статыстыку занесеных у дзяржаўны рэестр там нейкіх гісторыка-культурных аб'ектаў, дык яны у розных гарадах ёсць у рознай стане захаванасці. Некаторыя класныя будынкі, напрыклад, у маім родным Гомлі, у яго наогул не ўключаны дзесяцігоддзямі, а некаторыя ўключаны. Таму вось абралі такі, можа быць, трохі суб'ектыўны крытэр. Вось. Альбо вось колькасць аб'ектаў грамадскага харчавання, я ўжо і казаў. У савецкі час адна кавярня ад іншай не адрознівалася, але на сёння ёсць абсалютова розныя рэстарацыі, напрыклад, которые адрозніваюцца па якасці, па меню, па абслугоўванні, як гэта замераць. Ну, карысталіся тымі звесткамі, которые ёсць у агульным доступе. Я хацеў бы яшчэ нагадаць слухачам і гледачам тое, што у нас ёсць інфармацыя па метадалогіі, адкуль мы гэта ўсё бралі. Гэта пераважна афіцыйныя зборнікі Белстата, гэту інфармацыю можна знайсці, пераправерыць. Усё у нас на сайце вельмі падрабязна падпісана. Ну, а калі разглядаць яшчэ турыстычную прывабнасць, то ну, наяўнасць хаця б англамоўнай старонкі ў сайта выканкама – гэта кропка адліку, которая часам, можа быць, паказвае, наколькі сур'ёзна у горадзе ставяцца да развіцця турызма. Таму што, напрыклад, у заходніх гарадах з такім дробным крытэрам, як англамоўная старонка выканкама, ўсё збольшага окей, што ў Лідзе, што ў Слонімі, што ў Брэсце, што ў Гародні. А вось, напрыклад, на ўсходзе ўжо зусім іншая карцінка. І там не дзіва сустрэць, што, напрыклад, у Магілёва, Бабруйска і Крышава няма адпаведных сторонак дагэтуль. Зразумела. Ну, глядзіце, а турызм у Магілёве, ён увогуле мае нейкі патэнцыял? Бо, як мне падаецца, калі ўжо ўсё гэта зруйнавана, то ўжо і, напэўна, варта выкрэсліць Магілёў з спісу гарадоў турыстычнай прывабнасці. Ось не звярталіся вы з такім пытаннем да экспертаў? Я маю на ўвазе археолагаў, архітэктараў, гісторыкаў. Можа, яны б далі нейкую сваю экспертную ацэнку Магілёва як горада з турыстычным нейкім патэнцыялам альбо з яго адсутнасцю? Гэта ўжо пытанне да стварэння больш вузка скіраваных рэйтынгаў, там, рэйтынга турыстычнай прывабнасці. Сапраўды, калі заняцца гэтай тэмай асобна, то можна, пытаўшы вялізную колькасць экспертаў, трохі ўдасканаліць гэтую карціну, намацаць больш канкрэтныя праблемы альбо шляхі іх вырашэння, але на ўсё гэта патрэбныя адпаведныя эксперты, патрэбныя дадзеныя. Шмат такіх дадзеных у адкрытым доступе няма. Ладзіць пытанне экспертнай супольнасці, гэта ўжо суб'ектыўны рэйтынг. І каб атрымаць нейкую адэкватную карціну, трэба там зрабіць выбарку, ну, я не ведаю, 50, можа быць, 100 нейкіх экспертаў. Гэта вельмі расцягнуты будзе працэс, і нават падрыхтоўка агульнага вось гэтага рэйтынга беларускіх гарадоў заняла вельмі шмат часу, сабраць усе гэтыя звесткі, іх упарадкаваць, потым зрабіць у асобных выпадках там падлікі, улічыць мясцовую спецыфіку. Таму гэта ўжо магчыма, напрыклад, тэма для іншых ініцыятываў, которые больш у гэтым разбіраюцца і хочуць сапраўды з гэтай тэмай папрацаваць. Але адносна Магілёва не ўсё так кепска. Вось па дадзеных стваральніка колішняга рэсурса Globus Tutbay, Магілёў на 6-м месцы ў ягоным рэйтынгу, Бабруйск на 9-м месцы, зусім не самыя апошнія гарады ў рэйтынгу. Зразумела. Ну, ось цяпер хацелася перайсці да Бабруйска як другога па велічыні горада Магілёўскай вобласці. У вашым рэйтынгу ён на 33-м месцы. Ось, зноў жа, паводле рэйтынгу 0 інвестыцый, 0 студэнтаў. Увогуле, гэтаму гораду нешта свеціць, вось, акрамя заняпаду, бліжэйшыя часы?
За Бабруйск мне асабіста вельмі шкада, таму што я ўжо зазначаў, гэта горад з вялізным патэнцыялам. На жаль, гэта горад з паступова паміраючай эканомікай, бо мы калі падагульнілі карціну, мы умоўна так паспрабавалі, каб нейкую карціну атрымаць, разбіць нашу выніковую табліцу, гарады беларускія на 8 груп у нас так атрымалася. І вось якраз такі Бабруйск у нас увайшоў у групу з 3 гарадоў, у которых прамысловасць відавочна памірае. Гэта Барысаў, Баранавічы і вось Бабруйск. Мне вельмі шкада, і гэта можа быць пытанне да бабруйчан, да магілёўскіх уладаў, да грамадскай супольнасці, што, напрыклад, у Бабруйску, такім вялізным горадзе, няма універсітэта. У нас у Пінску, Мазыры, Баранавічах ёсць універсітэты. Так, можна, канешне, спрачацца, наколькі якасная там адукацыя, наколькі гэта сапраўды універсітэты. Але нават калі умовы для развіцця вышэйшай адукацыі ў Беларусі стануць лепш, можна будзе больш рэалізоўваць, значна прасцей будзе выпраўляць хібы асобных універсітэтаў, которые ўжо ёсць у горадзе, чым проста наогул не мець установы вышэйшай адукацыі. У Бабруйску, наколькі мне вядома, адзінае, што было, гэта быў філіял Беларускага дзяржаўнага эканамічнага універсітэта, але і ён быў зачынены ў 17 годзе. Это прыводзіць да таго, што частка моладзі, генератараў новых думак, новых ідэй, прафесійныя кадры, яны з'язджаюць у іншыя гарады, а там, акрамя ўжо новай адукацыі, у іх з'яўляюцца новыя магчымасці, сацыяльныя сувязі, яны там застаюцца, мала хто вяртаецца назад. Таму вось гэта кропка, з якой трэба працаваць Бабруйску, бабруйчанам у будучыні дакладна. Ну, то бок, калі хаця б нейкі філіял, хоць нейкага ВНУ з'явіцца ў Бабруйску, можна лічыць, што гэты горад нейкім чынам пачне развівацца, бо зараз ён паводле вашага рэйтынга у заняпадзе, і гэты заняпад, нягледзячы на тое, што там ёсць Белшына, ёсць іншыя буйныя прадпрыемствы, ён будзе працягвацца, і пакуль што заканчэння гэтага заняпаду не бачна. Так, сапраўды, гэта дазваляе, можа быць, зняць некаторыя ружовыя акуляры. То, канешне, калі размаўляеш пра гэтыя гарады, то адразу прыгадваюцца вось гэтыя савецкія мантры пра тое, што Бабруйск — гэта Белшына, Гомель — гэта Гомсельмаш. Адпаведна, узнікае адчуванне, што ў гэтых гарадоў усё мусіць быць цудоўна, ідэальна. Але ў рэальнасці гэта не заўжды так, і гэты рэйтынг ён не універсальны, але дазваляе хоць неяк на аснове канкрэтнай інфармацыі, канкрэтных матэрыялаў больш аб'ектыўна паглядзець на рэальны стан нашых гарадоў. Я хацеў бы яшчэ таксама адзначыць, што вось акрамя ўжо 4 разабраных такіх крытэраў, блокаў, па которых мы ацэньвалі нашы гарады, яшчэ быў таксама і 5-ы, гэта грамадска-палітычныя практыкі. Я хацеў бы, справа тым, што ў мяне пытанне падрыхтавана па 2020 годзе, і тут бы я хацеў якраз, бо в 2020 год у нас быў такім усплёскам грамадска-палітычнай актыўнасці, вось як гэта ўсё адлюстравалася на вашым рэйтынгу, але гэтае пытанне крыху пасля, калі дазволіце. Вось. Добра, разабраліся з Бабруйскам, цяпер да ўсходняй Бездані. 8 гарадоў вы туды змясцілі, ўсходняя Бездань. І з гэтых 8 гарадоў 3 гарады ў Магілёўскай вобласці: Горкі, Асіповічы і Крышаў. Вось, яны, так скажем, атачаюць Магілёў. Магілёў у сярэдзіне гэтай ўсходняй Бездані. Самы слабы пункт гэтай групы гарадоў, так вы тлумачыце, якасць жыцця. І калі яе не палепшыць, гэтыя населеныя пункты будуць і надалей гібець. То бок Горкам, Асіповічам і Крышаў таксама нічога светлага не прасвечваецца. Тым не менш, вось у Горках вы пазначылі, што якасць жыцця адносна высокая, на 9-м месцы. Вось як гэта можна патлумачыць? Нібыта у іх самы такі слабы пункт у тых жа горак, якасць жыцця, і ў той жа час ён на 9-м месцы. Можаце неяк патлумачыць нам і гледачам? Гэта пытанне можа быць хутчэй да абагульнення. Сапраўды, тут ужо любое абагульненне гэта ў нейкім сэнсе пазбяганне канкрэтыкі. Таму, да, можа быць, адносна горак тут
трэба заўжды не на агульную карціну глядзець, не на канкрэтны вынік. Як я казаў, трэба памятаць аб тым, што гэта не ўлічвае стан камфортнасці пражывання, то глядзіш, што горкі па некаторых паказніках могуць быць там вышэй, а ў рэальнасці там можа на нейкай вуліцы нават асфальту няма. Але на основе той інфармацыі, которая была, вось у нас наступная карціна атрымалася. Ну, па магілёўскіх гарадах, вось у гэтым вялікім блоку па якасці жыцця, як мы гэта назвалі, Асіповічы, напрыклад, на першым месцы ў рэспубліцы па колькасці злачынстваў. Там 15,6 на 1000 насельніцтва іх адбываецца. Вось гэта, напрыклад, тое, з чым ужо можна працаваць. І гэта па афіцыйнай нават статыстыцы. Ну, в прынцыпе, па злачыннасці Магілёўская вобласць заўсёды вызначалася, бо у нас было большая колькасць калоній, выпраўленчых, турмы і так далей. Але Бабруйск на 27-м месцы па колькасці злачынстваў, Магілёў на 18-м. У Магілёве каля 10 злачынстваў на 1000 чалавек. Таму вось таксама славуты калісьці сваімі крымінальнымі аўтарытэтамі і разборкамі Бабруйск зараз ужо не такі можа быць крымінальны. Ну, тым не менш, як мы ўжо казалі раней, пакуль што Бабруйску нічога добрага не свеціць, свеціць толькі заняпад. Вось тут перайду да пытання зноў жа Надзеі Салаўёвай. Яўген, чаму, на ваш погляд, Магілёў і Бабруйск у заняпадзе? Хто ў гэтым вінаваты? Ну, хто вінаваты, каму за гэта ўсё адказваць? Часам гэта аб'ектыўныя крытэрыі, часам гэта можа быць пытанне да мясцовых кіраўнікоў, нешта яны маглі зрабіць лепей. Калі мы аналізавалі вынікі сёлетняга рэйтынгу, то, канешне, ва ўмовах Беларусі 20-21 гадоў ёсць пэўныя крытэрыі, которые ўплывалі на тое, што гарады вышэй апыноўваліся ці ніжэй. Гэта не заўжды тыя крытэрыі, которые спрацавалі у заходнееўрапейскіх, напрыклад, гарадах. Але для Беларусі яны наступныя. Гэта блізасць да заходняй мяжы. Гарады, которые бліжэй да заходняй мяжы знаходзяцца, яны больш гандлююць, у іх адбываецца развіццё, можа быць, адбывалася, прынамсі, до 20-го года, развіццё грамадзянскай супольнасці, былі нейкія прыпамежныя праекты. Іх было значна больш менавіта на захадзе, чым на ўсходзе. Гэта турызм таксама, турызм у беларускіх умовах. Зразумела, што калі б, напрыклад, пусціць лоўкостары ў Магілёўскі аэрапорт альбо ў Гомельскі, то гэта ўжо гэтыя гарады вельмі моцна прастымулявала. Але ў тых умовах, которые былі, Гародня альбо Брэст атрымлівалі вялізны прафіт ад наведвання замежнікамі іх гарадоў, не толькі ў плане таго, што яны пакідалі там гарады, але яшчэ пакідалі свае грошы, выбачайце. Але гэта таксама развівала сферу абслугоўвання, гэта стымулявала мясцовыя ўлады неяк ісці насустрач, неяк варушыцца, ім даводзілася адказваць на гэтыя выклікі значна больш у Брэсце, чым у тым же самым Гомелі альбо Магілёве. І трэці фактар, канешне, на жаль, у нас з савецкіх часоў яшчэ рэспубліка развівалася вельмі сталіцацэнтрычна, то бок усе рэсурсы заўжды акумуляваліся ў Менску, і потым Менск ужо вырашаў, каму колькі грошай аддаць, у якім горадзе што развіваць, і адпаведна магчымасці для развіцця канкрэтных гарадоў рэгіянальных былі часам досыць абмежаваныя. Можа быць, іх кіраўнікі і хацелі б нешта больш зрабіць, але ў іх не заўжды былі для гэтага адпаведныя стымулы і магчымасці. Часам ім даводзілася стаяць проста чакаць ад Менска хоць нейкіх там грошай. Але гэта таксама, канешне, не здымае адказнасці за, можа быць, канкрэтныя пэўныя праблемы ці памылкі, створаныя, здзейсненыя мясцовымі кіраўнікамі. Ну і, канешне, шмат чаго залежыць ад нас. Трэба быць заўжды у любыя часы больш актыўнымі, імкнуцца развіваць свае гарады, не з'язджаць з іх па магчымасці, не кідаць іх пры першай жа магчымасці, а ўсё ж такі рабіць нешта для іх развіцця. Яўген, вось у працяг гэтай тэмы, што заходнія гарады, яны бліжэй да мяжы, усходнія тут Расія і так далей, тут інвестыцыі, зразумела, менш. Вось вы пішаце, што па інвестыцыях усе тры абласныя цэнтры, і Магілёў, і Гомель, і Віцебск, яны адстаюць, зразумела, ад заходніх. І гэтае адставанне паціху нарастае, і не назіраецца фактараў, якія б маглі змяніць гэты трэнд.
тренд. Але вось тое, што зараз мяжа па сутнасці закрыта, уведзены эканамічныя санкцыі, як гэта будзе ўплываць? Заходнія гарады, яны будуць скатвацца туды ж, дзе Магілёў, Віцебск, Гомель, альбо Магілёў, Віцебск, Гомель, ну, подтягнуцца да сваіх заходніх, так скажем, таксама абласных цэнтраў? Гэта вельмі файнае пытанне, і тут варта яшчэ зразумець одну важную рэч. При стварэнні рэйтынга беларускіх гарадоў 2021 года большая частка звестак браліся са зборнікаў за 2020 год, бо так працуе Белстат, ён пакуль збярэ ўсе дадзеныя, напрыклад, за 2020 год, пакуль іх апублікуе, гэта ўжо прыкладна там сярэдзіна альбо нават другая частка года 21-го. Адпаведна, вось вялізная частка інфармацыі бралася яшчэ за 21 год. Але мы на нашай старонцы рэйтынга адзначылі, што 2020 год вельмі моцна ўсё змяніў. І, адпаведна, мы самі нават да канца яшчэ не ведаем, як мы будзем ствараць рэйтынг беларускіх гарадоў у 2022 годзе. Бо, напрыклад, такі вялізны і істотны сапраўды крытэрый, як турызм, незразумела, як ацэньваць ва ўмовах, калі у Беларусь за, так скажем, грамадска-палітычнага клімата замежныя турысты не прыязджаюць, а тыя, которые хацелі бы прыехаць, часта нават гэта не могуць зарабіць праз ковідныя абмежаванні, праз немагчымасць прыляцець у Менск за санкцыі і гэтак далей. Таму што рабіць канкрэтна ў 2021 годзе, у 2022 годзе, гэта ўжо трохі іншая размова, паглядзім, як будзе развівацца сітуацыя. Але тое, што 2020 год вельмі моцна змяніў і нас, і беларускае грамадства, і нашыя гарады, гэта аб'ектыўны. Вось, якраз пераходзім да 2020 года. Вы ўжо кажаце, што ён многа змяніў. А у пазіцыях, у тым ліку менавіта грамадска-палітычнай актыўнасці, грамадскай актыўнасці, што паказаў гэты 2020 год і як гэта адлюстрована ў вашым рэйтынгу? Як чытаць вось ваш рэйтынг менавіта з пункту гледжання грамадскай актыўнасці? Ну, у нас сапраўды быў такі вялікі блок, як грамадска-палітычныя практыкі. Ім улічвалася даступнасць інфармацыі. Гэта было адразу 4 крытэрыя. Гэта публікацыя рашэнняў выканкаму, ці можна з імі наогул азнаёміцца на іх сайтах, публікацыя рашэнняў мясцовых саветаў дэпутатаў, а таксама магчымасць азнаёміцца на адпаведных сайтах з бюджэтам. У цэлым, колькі грошай атрымаў ваш горад і куды менавіта яны былі затрачаны. Ну і таксама там быў яшчэ крытэр наяўнасці беларускамоўнай старонкі якаснай. Гэта вось такі блок даступнасці інфармацыі. І там таксама былі яшчэ звесткі па грамадскім удзеле, мы гэта так назвалі, гэта была статыстыка платформы «Голас». І мы таксама паглядзелі, палічылі зараз гэта істотным момантам, паглядзелі на памер рэпрэсій, для гэтага аналізаваліся звесткі аб афіцыйна прызнаных палітычна зняволеных. Зразумела, што колькасць затрыманых па палітычных прычынах вялікая, але, ну, прынамсі, па афіцыйна прызнаных палітычных зняволеных можна было нейкую карціну атрымаць, і за гэтымі звесткамі вельмі добра адсочвае такая платформа, як Politzeck.me. Можна завесці і паглядзець на канкрэтныя беларускія гарады. І таксама тут варта яшчэ улічыць, што гэты контент-аналіз, напрыклад, па памеры рэпрэсіяў рабіўся яшчэ ў кастрычніку, а Беларусі, на жаль, сітуацыя такая, што з кожным днём дадаюцца некалькі чалавек, часам нават дзесяткі папаўняюць гэты спіс. Таму ситуация змяняецца ў жывым эфіры. У цэлым вось за гэты блок я, можа быть, трохі горш магу расказаць, бо я яго не рыхтаваў, я магу толькі прааналізаваць вось агульную карціну. Але сапраўды, як ацаніць, напрыклад, актыўнасць беларускага грамадства у 2020 годзе альбо ў 2021 годзе? Гэта складанае пытанне. Але відавочна, што 2020 год паказаў, што беларусы маюць вельмі хорошыя навыкі па самаарганізацыі і па фармуляванні, выражэнні сваіх мараў, сваіх жаданняў. Відавочна, што гэта пераважна ўсё было мірным шляхам. Дзякуй Богу, у нас у статыстыцы не трэба было ўлічваць ніякіх змрочных лічбаў, змрочнай статыстыкі. Таму што, аб'ектыўна, беларусы коцікі. Ну, глядзіце, вось паводле гэтых грамадска-палітычных практык
раздзела гэтага Магілёў на 24-м месцы, і яго абышоў Бабрусь, які знаходзіцца на 16-м. Ці трэба так разумець, што Магілёве грамадска-палітычная актыўнасць у цэнтры вобласці яна меншая, чым у Бабруйскі, у раённым цэнтру? Ну так, па некаторых пытаннях, то бок напрыклад, па колькасці зарэгістраваных на платформе «Голас», вось усходнія гарады менш актыўныя былі. Магілёў у нас на 28-м месцы, Бабруйск на 30-м. Па даступнасці інфармацыі, ну, у Магілёва, напрыклад, на сайце выканкама увосень гэтага года немагчыма было знайсці звестак аб тым, што там рабілі мясцовыя дэпутаты у абласным горадзе. Не было таксама старонкі на беларускай мове і на англійскай мове працуючай. Магчыма, раней яны былі, але ну, вот, у 21-м годзе яны недасяжныя і не працуюць. Як я казаў, тут можна было б яшчэ шмат чаго замерыць, але заўжды ёсць пытанне крытэраў. Асабліва крытэраў, которые бы добра пасавалі для большасці беларускіх гарадоў. Калі ёсць такія ідэі ў нашых гледачоў, слухачоў, то можна дасылаць іх усе на нашу скрыню, можна знайсці на сайце. Ну, я думаю, што нехта скарыстаецца гэтым і нейкую прапанову напіша, дашле вам на пошту. Такое пытанне. Евген, вы згодны, што Магілёў гэта дно? Бо не крыўдна гэта чуць. Вось наша глядачка пытаецца. Магілёў не дно. Трэба шанаваць любы населены пункт. Менавіта з гэтага пачынаецца нейкая праца па яго ўдасканаленні. Наогул у нас была вельмі дзіўная сітуацыя, калі былі апублікаваныя гэтыя звесткі, то з некаторых гарадоў паступалі каментары, дзе людзі адмыслова прасілі апусціць іх гарады ў выніковай табліцы, кшталту да Дзяржынск не можа быць так высока, трэба яго апусціць, вы там былі, там некамфортна жыць, просім яго выкінуць там топ-10. Ну, гэта вельмі складаная для падлічвання такая планка, да, хто топ, хто дно. Я думаю, трэба працаваць з кожным населеным пунктам, і тут шмат чаго залежыць ад нас. Ну, у тым ліку і ад мясцовых жыхароў вы можете ствараць нейкія свае рэгіянальныя рэйтынгі, пісаць артыкулы, падымаць гэтыя праблемы і пытанні з рэгіянальнымі альбо рэспубліканскімі журналістамі. Ну, Евген, конечно, дзякую вялікі, што вы тут пахвалілі Магілёў, сказалі, што ён не дно, бо толькі так можна расцаніць вашае гэтае меркаванне. Вось. Ну і тут яшчэ допіс Надзеі Салавёў. Пакуль не будзе грунтоўнай адміністрацыйнай рэформы кшталту шведскай альбо польскай, перыферыйныя гарады і правінцыі будуць гібець. Згодны вы з гэтым ці не? Ці патрэбна беларускім гарадам, Магілёў у тым ліку, Гомелю, я не ведаю, усім, які сёння адстаючыя, так, вось гэта адміністрацыйная рэформа? Ну, пытанне таго, што канкрэтна рабіць, это ўжо больш суб'ектыўны фактор, тут я магу, можа быць, за сябе казаць. Але з таго, што стала зразумела па выніках нашага рэйтынга беларускіх гарадоў, становіцца зразумела, што трэба змяншаць сталіцацэнтрычнасць, трэба, зразумела, даваць больш самастойнасці рэгіянальным гарадам, каб яны маглі самастойна распараджацца сваім бюджэтам, разумець, колькі грошай іх будзе паступаць. У нас часам яшчэ такая савецкая заганная практыка, калі ўсе грошы паступаюць у сталіцу, сталіца іх дае першым траншам увесну, а другі транш звычайна паступае тады, калі мінчане ўжо самі разумеюць, колькі грошай у іх застаецца. І вось самы важны транш паступае ўжо пад самы канец года, і ў нашых гарадах рэгіянальных это часта прыводзіць да вось гэтых вось вельмі сумнеўнай якасці рамонтных прац. Калі на дварэ ўжо даўно снег ляжыць, маразы, а раптам пачынаюць рамонты цеплатрас, мяняюць дахі, кладуць свежы асфальт пры вялізных маразах. Вось трэба рэгіёнам больш самастойнасці, трэба таксама глядзець, каб развіваць эканоміку не толькі ў буйных гарадах, ствараць адпаведныя умовы для прадпрымальнікаў, бо іх колькасць расце, і даўно ўжо гэта сфера прадукуе значна больш часам, чым колішнія прамысловыя гіганты. Я кажу, што трэба пазбаўляцца стэрэатыпаў, трэба здымаць ружовыя акуляры. Мы дагэтуль з імі жывем, мы дагэтуль лічым, што Магілёў альбо Гомель вялізныя прамысловыя цэнтры. Але ў рэальнасці, калі глядзіш спіс колішніх і нават савецкіх заводаў, прамысловых гігантаў,
большасць з іх уже давно збанкрутызаваны, большасць з іх давно ўжо жыве толькі ў доўг, і адпаведна трэба звяртаць сваю увагу на іншыя спосабы папаўнення мясцовага бюджэту. І, канешне, трэба працаваць з мясцовымі жыхарамі. Трэба не цурацца ўзаемадзеянню з грамадзянскімі, з недзяржаўнымі арганізацыямі. Для развіцця турызма можна вельмі шмат чаго зрабіць, не абавязкова знаходзіцца на мяжы з Польшчай альбо Літвой для таго, каб да вас прыязджала вялікая колькасць турыстаў. Вось нават такія дробязі, як допуск лоукостераў у нашы рэгіянальныя гарады, могла б уже вельмі моцна тут змяніць сітуацыю. Адпаведна, трэба нешта рабіць. Ну, а мясцовым жыхарам, калі яны хочуць росквіту сваіх населеных пунктаў, як я казаў, трэба вось сачыць за інфармацыяй, збіраць яе, падымаць гэтыя пытанні, не проста быць пасіўнымі спажыўцамі нейкіх звестак і на кухні размаўляць пра тое, дно магілёў ці не дно магілёў. Вельмі шмат чаго можна зрабіць і на месцы, таму ўсё пачынаецца з нас. Ну, я думаю, што, магчыма, перад адміністрацыйнай гэтай рэформай, калі яна будзе, але нават калі яе не будзе, трэба больш узмацніць мясцовае самакіраванне, бо мы ведаем, што з гісторыі, калі гораду давалася магдыбургскае права, то бок права на самакіраванне, гэтыя гарады квітнелі. А калі яны не мелі такога права, то там далёка не на першым месцы ў эканоміцы і сацыяльнай сферы яны былі. Гэта яшчэ было ў старажытныя часы. Але тым не менш, калі людзі ўплываюць на палітыку, у іх ёсць магчымасць нешта сказаць, і ад гэтага слова будзе нешта залежыць у іх населеным пункце, тады, зразумела, ім будзе цікава гэта рабіць і менавіта ўплываць на развіццё свайго горада ў лепшы бок. Тут я якраз таки магу зноў жа адзначыць, што мясцовае самакіраванне не панацэя. Калі вы зможаце абраць мэра вашага горада, гэта не значыць, што ён будзе ідэальным і ўсё рабіць для вашага горада адразу, вы можете проста адпачываць на канапе. Гэта ўсяго толькі сродак. Дэмакратыя альбо такія лакальныя дэмакратычныя механізмы, як мясцовае самакіраванне, гэта ўсяго толькі спосаб нешта змяняць. І калі у вашым горадзе абраны вамі прадстаўнік нічога не будзе рабіць, то толькі ад вас будзе залежыць, ці будзе змяняцца нешта. Так, ну, а пакуль што мы бачым, што ліквідуюцца розныя ініцыятывы, грамадскія арганізацыі, у людзей ўсё менш і менш, я так думаю, і жадання ўплываць на нешта навакольнае, на тое, што робяць улады, да і боязь прысутнічае. Вось, і пакуль што вельмі сумна. Я думаю, што вашым рэйтынгам, канешне, далёка не ўсе, хто хоча, зможа скарыстацца і нейкім чынам яго прымяніць у жыцці. Хаця, канешне, я думаю, што ён вельмі карысны будзе, і калі не бліжэйшыя часы, то як у дынаміцы развіцця беларускіх гарадоў у далейшыя гады. Вось. Ну што ж, дзякуй вялікі, Яўген, што знайшлі час з намі паразмаўляць. Дзякуй вялікі нашым гледачам, што былі з намі, глядзелі. Вось, ну, напярэдадні Новага года хачу пажадаць усяго самага найлепшага і вашай дзейнасці даследчай, усяму вашаму цэнтру новых ідэй. Ну і нашим гледачам заставацца з намі, падпісвацца на наш канал, ставіць лайкі, дапісваць каментары. Усяго добрага, да пабачэння.